Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий отзначає урочистость Пана нашего Иисуса Христа, Володара свету. Просим Христа и одиного нашего Збавцу, каб заступаўся за нас перад Айцом Нябесным, каб ён нас да Айца Нябеснага, бо мы гэта чынім праз Христа з Христом і ў Христе. Інтэнцыя гэтай святой мшы молімся і просім Божага валадарства для памерлых Рэгіны Барташевіч 5 гадоў пасля смерці, ўсіх памерлых сям'і Кнышэўскіх, для памерлага Олега Ракевіч 7 гадоў пасля смерці Ракевіча, Олега Ракевіча 7 гадоў пасля смерці, для памерлага Тадэвуша, Ядвігі Макась, Чеслава Каразей, для памерлага Дзем'янка памерлых Дзем'янка Ядвігі Івана і казацкага Рамана. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, Дякуємся Тобі, прославляємо Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Айца, які береш на себе грехи і свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і свету, прими моление наше, які сядиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся, усемогутный вечный Боже, Ты все пожадал обновить у Своим наимилейшим Сыне Володары
су свету, учеников еще створение, вызволенные из неволи и греху, служила Тебе и без конца Тебе прославляла, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Амин. Читання книги пророка Даніеля. Бачив я у ночних візіях, ось разом з облаками небесними ішов ніби Син Чоловічий. Наблизився ён до стародавнього, і був подведений до Його. І дадена йому була улада, і гонор, і володарство. І усі народи, племена і мови служили Йому. Улада Ягоная, вечная улада, якая не одымется, и володарство Ягоное не будет знищено. Это Слово Божие. Он володарить, ён опрануся увелич. Он володарить, ён опрануся увелич. Он володарить, ён опрануся увелич. Он опрануся у могутность, и ёй подпиразаўся. Он володарить, ён опрануся увелич. Так со свету мацаваў, што не пакіснецца, адгэтуль трон твой не пакісны, ты існуеш спрадвеку. Пан володарить, ён опрануся увелич. Сведчанні твоє вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгія дні. О, Пане, он володарить, ён опрануся увелич. Читання книги Апокалипсиса святого апостола Яна. Ласка вам и спокой от Иисуса Христа, верного сведки, першородного сярод померлых и першого сярод земных володаров. Тому, кто любит нас и кто про свою кровь вызволил нас от наших грехов и учинил нас володарством и святорами для Бога и Отца Своего. Яму хвала и моц на веки вечные. Амен. Вось он приходит с облаками, и кожное вока убачить Яго, и все тыя, кто Яго протял, и будут оплакивать Яго усе поколения земли. Так, Амен. Я Альфа и Омега, кажа Пан Бог, які ёсць, які быў и які приходить, усемогутны. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословленный той, кто приходит в имя Пана.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Пілат спитався у Єзуса: «Ти король юдейський?» Єзус адказав йому: «Ці цябе, ти кажеш гэта, ці іншыя сказали табе про мяне?» Пілат адказаў: «Ці ж я юдей? Твой народ і першасвятары выдалі цябе мне. Што ты зрабіў?» Єзус адказаў: «Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету было маё валадарства, то слугі мае б заступіліся б за мяне, каб я не быў выдадзены юдэям. Але цяпер маё валадарства не адгэтуль». Пілат сказаў яму: «Значыць, ты король». Єзус адказаў: «Ты кажаш, што я король. Я для таго нарадзіўся і для таго прыйшоў на свет, каб засведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды слухае голас мой». Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Асоба Єзуса Христа зноў стаіць у цэнтры сённяшняга Євангелля, як і не толькі сённяшняга, увогуле Євангелля. Евангелісты нам падалі пэўныя звесткі пра Єзуса Христа, кім ён быў для нас. І вось адна звестка, што ён быў король, уладар. Напэўна, гэтая звестка, каб мы маглі зразумець, што Христос, як Бог, з'яўляецца уладаром всякага сусвету. Ад яго волі, таксама як другой таямніцы, другой асобы Найсвяцейшай Троіцы, залежыць таксама існаванне свету. Залежыць існаванне свету. Мы бачым вялікую волю Єзуса Христа, але таксама бачым такую сітуацыю, дзе ён апынуўся на чалавечым судзе. Стаіць перад Пілатам. Пілат, як прадстаўнік мясцовай улады, дамагаецца даведаць. Для яго найважнейшае не было тое, чаму ён вучыў, а для яго было найважнейшым тым, што ён чыніў сябе сапернікам улады. Сапернікам улады. Так ты король. Быў Рымам устаноўлены король, мы ведаем, Ірад, які быў устаноўлены ў Галілеі, і які панаваў у Галілеі, але гэта быў стаўленнік Рыма, а таксама Пілат, які быў у нейкім сэнсе надзорца такі вось гэтага рэгіёну, Юдэі, Галілеі, вось гэтага рэгіёну, быў такім, як бы, не то што кіраўніком, але вось яго была такая пэўная сіла, пэўная моц прадстаўляць імператара, прадстаўляць Рымскую імперію тут на гэтых землях. І пагэтаму, як разумеецца, пры кожнай уладзе ўсё павінна быць пад кантролем, каб улада магла існаваць, каб тыя падчынёныя там не бунтаваліся супраць улады, як заўсёды. Так, як бачыце, што гэта нічога не змянілася і нічога не мяняецца спакон вякоў. Але тут Христос, які гаворыць адразу пра валадарства, пра караля, і раптоўна пераходзіць на іншы тэмат, на тэмат праўды. Пазнаць праўду. І тут, паважаныя, якая роль Хрыста-уладара, якую роль Хрыста-уладара мы бачым сёння у сённяшнім Евангеліі для сённяшняга свята. Это не толькі карона, это не толькі там нейкая, я не знаю, бэрло нейкае, якое трымаюць уладцы там і так далее і таму падобнае. Але каб паказаць, што ён Христос, які з'яўляецца сапраўдным Богам, які вышэй за ўсё матэрыяльнае, і для якога найбольш галоўная, найбольш важная это частка духоўны стан сусвету, але таксама, так як чалавек з'яўляецца, духоўнасць чалавека таксама з'яўляецца часткай духоўнага сусвету, вось гэты духоўны стан чалавека. Матэрыяльны стан цікавіць, не цікавіць, гэта таксама неабыякое, бо ўсё матэрыяльнае
таксама стварэнне Божае, але Христос гаворыць, я не з гэтага свету. Я не з гэтага свету, прыйшоў сюды, каб валадарыць, і я хачу, каб быў чалавек у праўдзе. То есть сёння Христос нам паказвае, што мы павінны таксама падыходзіць са сваім, можам сказаць, са сваім чалавецтвам да ўсяго, што нас спатыкае у праўдзе. Стаць у праўдзе. Гэта, дарагія браты і сёстры, вельмі важна, каб мы зразумелі, не толькі зразумелі, хто мы і як нам аднесціся да той ці іншай сітуацыі нашага зямнога жыцця. Стаць у праўдзе. Стаць у праўдзе – гэта значыць стаць у веры нашай, быць верным Езусу Христу. Стаць у праўдзе – гэта стаць у паводзінах нашых, быць вернымі запаведзям Божым, прыказанням Божым, прыказанням, якія нам дае Пан Бог, якія даў калісьці выбранаму народу, а таксама зараз дае кожнаму знаць. Стаць у праўдзе перад гэтым усім. І вось Христос гаворыць, што чалавек павінен гэта ўчыніць. Перш за ўсё стаць у праўдзе перад сабою, перад чалавекам і перад самім сабою і Богам. А таксама стаць у праўдзе гэта значыць стаць у праўдзе перад другімі людзьмі, якім ён ёсць на самой справе. Для чаго гэта ўсё? А для таго, каб атрымаць жыццё. Жыццё, якое не толькі канчаецца, бачым, Христос не клапоціцца, ён ведае, разумее, чым закончыцца яго падарожжа, можам сказаць так, у гэтым свеце, што яно падыходзіць да нейкага фінальнага канца, бо бачым, як народ, як кажа Пілат, народ твой, я цізяю, твой народ і першасвятары выдалі цябе мне. Выдалі цябе мне, бо першасвятарам вельмі страшна было становіцца ў праўдзе перад Езусам Христом. Страшна, чаму страшна? Бо як жа ж яны могуць стаць у праўдзе, калі яны самі жывуць як хочуць, калі яны самі ўжываюць гэты свет і толькі для сваёй карысці. Бо чалавека стаць у праўдзе перад смерцю таксама вельмі страшна часамі. Чаму? Асабліва неверуючаму чалавеку. Ён падыходзіць да пэўнай мэты сваёй жыцця, і гэты чалавек, калі ён не ахрышчаны, калі ён адказваўся ад Пана Бога, мы можам сёння ўсё, што хочам, гаварыць, што вось могуць быць і збаўлены. І што значыць збаўлены? Хто не паверыць, калі паверыць і ахрысціцца, той будзе збаўлены, так сказаў Христос, што мы цянем на сілу кагосьці да збаўлення. Калі мы, хрысціяне, верым таму, што кажа Христос, так павінны стаць у праўдзе. Хто не паверыць і не ахрысціцца, той не будзе збаўлены. Вось так кажа Христос. Поэтому мы павінны зразумець, што вера – гэта моцны аргумент збаўлення, і як дадатак да гэтага аргумента збаўлення ёсць хрост. Далей Христос гаворыць пра іншыя сакраманты, калі хто не спажывае майго цела і не п'е маёй крыві, не войдзе ў нябеснае валадарства. Мы таксама павінны стаць у праўдзе і сказаць, што гэта сапраўды так, а не іначай можа быць. Не будзем гаварыць, можа, нам часу не было, а захварэўшы быў, а не мог дайсці, а не мог прыйсці. Я чытаў пра аднаго святара, пра адно здарэнне. Знаеце, это было даўно, адразу пасля вайны, даволі такое, тут нашы раёны Беларусі. І вось хтосьці мне апавядаў пра, ці святар, ці хто апавядаў пра адну жанчыну з Бабруйска, якая прыходзіла, яна ўжо старенькая, можа, ўжо памерла, яна прыходзіла да касцёла амаль кожны дзень і расказвала такую гісторыю, гэта жанчына, што аднойчы пасля вайны, конечно ж, была маладзей пасля вайны, адразу вось мама яе была моцна веруючая, і вельмі шмат маліліся, а там жа сходняя Беларусь, там жа, як кажуць, як Мамай пасля бальшавікоў было. Як Мамай прайшоў, усё выбіта было, ні аднаго святара, ні аднаго касцёла не было, усё пазакрывана было, то есть строілі новы мір. І павінны былі разваліць усё старое. Это іхняя была такая фішка. Вось, і расказвала, што мама вельмі хацела да споведзі папасці. Как попадзець да споведзі, калі нікога няма?
І ось яна говорить, поехала, а як після війни їхати? Сьогодні, і кажуть, ми говоримо, тяжко доїхати, а тоді ні автобусів, ось де пішком, де, кажуть, так званими попутними, не стільки там машин було. Ну, тяжкостями, не тяжкостями доїхала, і вона до Красного, це Коломінського, туди, як на Молодіжну їхати. А там один ксьонц був такий, який остався, один ксьонц, а тоді давали справки ксьонзам, що йому там можно молиться, але ксьонц не имел права выехать с той, например, с Красного никуда. Вот только тут, если его узловят где-нибудь, его забирают эту справку, и он не будет молиться, больше забороняют молиться в костеле, и все, тогда его, кажут, вот такая, так повидно. И она приехала и просит, что вот мама, говорит, помирай, хочет до споведи. Ксьонц говорит, я не могу поехать. Мне одразу заберут справку, мне одразу, я только выеду с города, оследили, одразу просто выловить, и все, и назад. И это самое. И вот она, але всю дорогу молилась и просила заступництва на Святейшей Богородице, про заступництво милосердного Иисуса, кого не это все учинить. А потом ксьонц говорит, слухай, тут с тюрьмы вернулся, приехал до меня ксьонц приїхав сюди, от тут знаходиться, але ніхто не ведає, що він ксьонц. Ну, куфайці так ходять, кажуть, як по этому, ніхто не ведає, що він ксьонц. І вона з гэтым ксяндзом, ён взяв Найсвятейший сакрамент, і вони поїхали до Бобруйска, говорить, цілий день чи 2 дні добиралися до того Бобруйска, і, говорить, посповідалися. Мама посповідатися могла, була задоволена, что вот так, что такое вот великая ласка Божия. И, ну, там много, там, коли читаешь это, бачишь на всех этой ситуации, на всю эту ситуацию, я подороже, все описывается, рассказывала, это сапраўды, вот, был геройский акт вот этого человека, вызнавание своей веры. Бо гэты чалавек хацеў жыць у праўдзе і хацеў памерці ў праўдзе, памерці так, як вучыў Jesús Христос, прыняўшы Найсвятейшы сакрамент. То есть, як мы бачым, што сёння для чалавека няма нічога немагчымага. Калі чалавек хоча, калі хоча жыць у праўдзе, калі хоча жыць згодна. І многа ёсць такіх прыкладаў. Калі мы пачнем гэтыя прыклады ўсе ўзгадваць, адшукваць, і шкада, што няма вось гэтых прыкладаў неяк записаных для нас, для натхнення нашого, каб мы могли читать гэта ўсё і бачыць, як люди вызнавали свою веру, як чалавеку было, каб досягнуть ну, той рэлігійнай мэты, на якой ён быў настаўлены, трэба было зрабіць велькі намаганні з сябе выдаць, каб гэта ўсё нейкім чынам дасягнуць, каб гэта ўсё атрымаць, вось гэта тое, што абяцаў Jesús Христос. Дарагія браты і сёстры, а сёння так чалавек можа разумее, не разумее, кажуць, прыйдзе, не прыйдзе, як ён можа жыць, калі не разумее, што Христос гаворыць гэта. То есть чалавек хацеў бы поверить, он боится сегодня человек, не верующий, помирать. О, что ж будет далее? А як Бог есть, а тогда что будет? Ай-яй-яй. А ему бы хотелось, как Бога не было, как вот со смертью все зникло, как вот основание человека зникло, растворилось, все зникло, и душа зникла, и тело зникло, вот тогда бы легче чоловіку, який не хоче визнавати Бога, який робить тяжкі, страшні грахи. От для його це легче у житті, чим продовження всього. А коли станемо у правді, є продовження. Коли ми, християни, бачимо на все, є продовження. І ми этому повинні вчитися, дорогі. Віриш, не віриш, живеш, як не хочеш. Прийдеться стати у кресі свого у хвилину, коли перейти треба з гэтага свету у той свет. Прийдеться стати колись перед Паном Богом. А що далі, чоловіче? А Христос говорив так, а Христос говорив ось так. І ми сьогодні так само, коли говоримо і коли стоїмо, принимаем сакрамент Хрост, принимают сакрамент Хрост дети наши, мы обещаем, что выховаем дитя у веры, научим его выполнять Божие приказания. А потом, не выховали дитя, а забылись выховать.
аправаронілі выхаваць дзіця, бабуля не вы, а мы занятыя работай былі, а много працы, трэба было даць дзіцяці много, ай-яй-яй, трэба было жыць і так, і дастойна, і ўсё, і не толькі дастойна, але больш, чым дастойна, і гэта, і трэба было старацца працаваць на 20 работах, а забыліся, што трэба даць рэлігійнае выхаванне дзіцяці, яно не атрымае збаўлення. Лепей бы яно не было ахрышчана, чым вось так ахрышчана і вось так ніяк выхоўвалася. І потом памірае гэты чалавек, вроде бы ахрышчаны, а не веруючы. А чалавек, які далёка ад Бога, не прызнае Бога. Альбо пахрысцілі, вось недавно такія выпадкі даволі трагічныя, калі я слухаў, я не мог ну як не мог, ну я ведаю людзей, што тут вер, не вер, але такое ёсць. Але я дзіўлюся, як часамі бетонныя у нас перакананні есть. Вот. Пошли, похрестили человека у церкви, сами католики. Ну, добро, похрестили у церкви сами католики. А сколько бы было з тих далебокських сторон, які я кажу, людей, де католики хрестили чомусь у церкви, бо там ксьонц не так поглядів, бо ксьонц сказав, що шлюб треба, бо ще, бо гедак, бо там, бо ксьонц не так. Аби похрестити, треба ж, щоб було охрещено. А потом говорить, ну, дитя ж охрещено в церкві. Тобто самі не знають, як виховувати дитя, а охрещено, то воно у ім'я Отця і Сина і Духа Святого, тобто стала християнином гэта дитятка. Чи там ксьонц, чи там батюшка похрестив, чи хто там похрестив, ще, але охрещена стала християнином, але дитятка по собі виховується у вірі батьків, а не у веры батюшки чи яшчэ кагосьці там. Калі ты католік, павінен выхоўваць згодна сваім вызнаннем, сваім веравызнаннем, і ты выхоўваць абавязаны гэтае дзіцятка. То есть і дзіцятка не выхоўваецца ні ў чым абсалютна, не кідаецца вось так, і бацькі задаволеныя, яно ж праваслаўнае, яно ж Якое, что за вера такая? Есть вера христианская, и твой обовязок выховать его так, як ты умеешь, як ты разумеешь свою веру. Что значит? Это что, другая вера? Это что, другой способ збавления? А способ збавлення той самий, як не буде ходити до комунії, не буде ходити до сповіді, не буде мати життя вічного, однолькове. Ці говорить ще там настоїла, батьки пошлюбовані, але там свекров чи сватея православна настоїла, каб у церкві були похрещені. Ну, такі вже, так що свекров же ж не отказная за виховання дитя, отказные батьки першие за виховання дитя. И батьки их росные. Причем тут свекров, причем тут теща, еще кто-нибудь. Они тут ни при чем. Это левые люди. Так, бабушка, дедушка, да. Да, это так далековатые люди. Для выхования дитяти батька и мати. Батька и мати, поэтому, ну, охрестили, ладно, она настоила. Але вы повинны выховывать у своей веры, а не у веры свекрови. Это не ее дитя, хай свои дети выховывая так, як положено, чи теща, хай своє би виховала так, як треба, а то і своє не виховала, сама не ходить, і тут ще те саме, історії різні. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы повинны это зразуметь. Не повинны так думать, что вот я тут буду ходить у костеле, дитя не ходит, на что, в пекло ж пойдет дитя? Вы думаете, что если оно в пекло пойдет, так вы что, в небо пойдете? Будете сидеть, и будет человек сидеть, тут дети, тут батьки? Нет, там будут разом у пекле сидеть. Як яно туди, бо батьки беруть на себе відказність за його гріхи, тому що не навчили. А воно б ведало, воно так не чинило, це дитя. А батьки беруть. Тобто, якби чоловік має таку заслеплену свідомість чомусь. І ще це так моцно, ось говориш, а там таке, що хоч ти бери, і у вуха бі, понимаете, це саме. У одного, у другое, а помнися, чоловік, що ти мені говориш? У гэтую хвіліну. Троху, каб хоць сцягануць, ты што гаворыш? У што ты зараз гаворыш? Ты разумееш, што гаворыш? Як гэта, што дзеці не будуць... Чалавек не стаіць у праўдзе, невядома, у чым стаіць чалавек. У што ён? У каго ён верыць? Як верыць? Ці мы, альбо мы верым у Хрыста і будзем жыць у праўдзе, альбо, вы бачыце, наша вера нікчэмная, абсалютна. Калі мы, не будучи охрещенные, не признаем Христа,
и не исповедаем Христа, наша вера ни к чему. Ну мы что же верим у Христа? Вера у Христа домагается многих верить. Я только початково сказал, принимать Найсвятейший сакрамент причастия, кто не принимає моего тела и не есть моего тела, не п'є моих, не має життя вечного. Сповідатися. Кому отпустите грехи, тому будуть відпущені, не ходить у грехах, обросши весь, як кажуть, і нічого, дорогі брати і сестри, ну куди це годиться? Часами треба задуматися і підскажіть там, у кого ось така ситуація, що так не можна робити, це неправильно, що католик буде ходити, а діти будуть там невідомо як ходити, не ходити, бо вони там. Ти повинен виховувати дітей так, як вихований ти. И конец, бо по твоей вере хрещенные дети, по твоей вере, то есть, навіть можна сказати, по твоєму віровизнанню, як ти визнаєш віри, так і вони похрещені у вірі християнській, так як ти. І ти не маєш права виховувати по-другому, як тільки по тим, як ти, чоловіче, вихований, дорогі брати і сестри. І це ми повинні зрозуміти раз назавжди. Зразумейте гэта, я вас прашу, бо гэта праўда, у якой мы становімся, і калісьці прыйдзем да Езуса Христа, станем у праўдзе, што будзем разводзіць рукі? Не будзем разводзіць рукі, але атрымаем той вырак, які будзем дастойныя. І атрымаюць усе, і так знікае вера, дарагія браты. Так знікае ўсё, і праўда знікае так. І мы маем тое, што маем, а потом нарыкаем, а што вось так, штосьці не так у гэтым свеце. Мы самі робім навокал сябе свет. Самі попадаем у гэты свет і усіх вядзём за сабою у той ці іншы свет. Поэтому, дарагія браты і сёстры, няхай вось праўда пра Езуса Христа, валадара, заўсёды асвячае нас, бо гэта вельмі важна, асвячэнне. Няхай Дух Святы натхняе нас, каб мы маглі быць такімі, моцнымі у веры ў Jesуса Христа, бо Дух Святы нас вядзе да Христа, а з Христом мы ідзем да нябеснага Айца, і мы павінны гэта перш за ўсё асвядоміць. Не усвядамляць тое, што напрыдумоўвалі людзі тут на зямлі, але вось гэта Христа мы павінны усвядоміць перш за ўсё. Няхай Пан Бог благаслаўляе нас у гэтым. Няхай Найсвятейшая Панна Марія, якая валадарыць у нас, якая у нашай святыні таксама, якая успрыняла веру ўсім сэрцам і аддалася поўнасцю веры ў Бога, даверылася Богу цалкам, няхай нам дапамагае, няхай нас вядзе па дарозе, якая вядзе да збаўлення. І мы стараемся тоже вучыць нашых і дзяцей, і ўнукаў, вучыць, павучаць, як трэба дайсці да праўды, да Езуса Христа у першую чаргу, да Езуса Христа. Не глядзець на людзей, да Езуса Христа трэба дайсці. Так людзі стаяць навокал з гэтай стараны, некаторыя дапамогуць дайсці да Jesуса Христа, а некаторыя будуць перашкаджаць, але мы знаем, што мы павінны дайсці да Jesуса Христа. Не там да чалавека, а да Jesуса Христа. І няхай Пан Бог нам у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца ўсё.
Праз Єсуса Христа, владара сусвету, які нас збавіў і паклікаў да свайго владарства, даверым Богу ў малітве просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молимся за святы касцёл, каб ён вёў людзей да валадарства Хрыста, дзе пануе еднасць і любоў. Цябе просім. Молимся за святого Айца, каб яго апостольская паслуга садзейнічала перамозе добра ва ўсім свеце. Цябе просім. Молимся за ўсе народы, якія перажываюць трагедыю войнаў і нянавісці, каб яны адкрылі свае сэрцы на прабачэнне і любоў у імя Хрыста, валадара спакою. Цябе просім. Молимся за людзей, якія павінны прымаць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молимся за тых, хто перад абліччам цярпення і зла згубіў веру ў Божую міласэрнасць, каб яны атрымалі суцяшэнне укрыжаванага і воскрослага Хрыста. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Цябе просім. Прашу всемагутнага Бога, валадарства Божага для памерлых Рэгіны Барташевіч і ўсіх памерлых сям'і Кнышэўскіх, Олега Ракевіча, Тадеуша і Адвігі Макась, Часлава Каразей, Ядвігі і Івана Дзям'янка, Романа Казацкага. Цябе просім. Святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва Ўкраіны. І развязаць гэтую сітуацыю, якая даволі трагічная для ўсяго свету. Ну, па крайней меры, так трагічна гавораць. Мы разумеем, што ад Бога ўсё залежыць, а не ад нейкага чалавека. Поэтому просім Бога выказаць, даць Духа Святого, каб яны разумелі, што робяць. Цябе просім. Малюся і прашу за ўсіх для ўсіх людзей пакрыўджаных, асабліва несправядліва асуджаных, прыніжаных людзей. Няхай Христос Пан дасць ім сілы моц вытрываць гэта ўсё, што зыходзіць такого гнуснага, страшнага чалавека. Няхай дасць ім моц застацца вернымі, асабліва вернымі Евангелію, вернымі свайму Христу. Цябе просім. Малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, прашу Божага благаслаўлення для іх. Малюся за ўсіх, хто стараецца дапамагчы нам пры раскопках. Няхай Христос Пан благаслаўляе. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, не гледзячы на цяжкасць, умелі захаваць моцную веру, надзею, любоў. Цябе просім. Боже, стварыцель неба і зямлі, Ты хочаш усіх людзей сабраць у сваім валадарстве любові, выслухай малітвы Твайго касцёла і ўчыні, каб мы плённа садзейнічалі пашырэнню Твайго валадарства ў свеце праз Хрыста, Пана нашага. Сядайце. Просим, дай нам ласку Твою, Пане,
разреши нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою ними разом, Твою величие, могутность вечно как хвалить. Молитесь, брата и сестры, ко мою вашу Яхвяру, принял Бог Отец всемогутным. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх. Пане наш Боже, мы складаем Тебе ахвяру поєднання і примирення, покорно Тебе проси, каб Твой Сын одарил на усе народы едностью и супокоем, яки живе, и владарить навеки вечные. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Гору серце. Основа зими до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Голодного и справедливо. За правди годного это и справедливо, слушна и збавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святый, Ойча всемогутный, вечный Божа, Ты своего одинородного Сына, Пана нашего Иисуса Христа, намастил аллеем радости на вечного святора и владара всю свету. Каб он завершил таємницю откуплення человечого роду, ахвяруючи себе самого на алтари крижа, як беззаганную ахвяру примирення, каб прийняв под свою владу все створение и передал без конца величи Твоей, вечное и повсюдное владарство правды и життя, владарство святости и ласки, владарство справедливости, любови и супокою, тому за анёлами и арханёлами и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ими, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. А правди Божа, Ти святий і справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираєш народ свой, ко воду сходу солнца до заходу, складав імені Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костелом, у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сяяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа,
які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсці, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыі, са святым Юсафам і абраннікам, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми арханёлами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным майцом нашим Фабияном. И всеми святыми про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавым ацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашим Францішкам, біскупам нашим Йозефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбу гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і усіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету. Милостиво прими владарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана наша, праз якого даруеш свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого уся пашана и хвала, праз усе веки и вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что
Просим Тебе, Пане, звал нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Иди сюда. На себе грехи світу, смилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Пан Бог, як володар, тривать буде вічно. Пан благословляє свой народ у супокої. Хліб найтішіший, огорни своїм мовчанням, скривенів білої гостині, собери мою землю. Хліб найтішіший, огорни своїм мовчанням, скривенів білої гостині, собери мою землю. Огорни мені, так як ти стався хлібом. Огорни мені, так як ти стався хлібом. Поблагослови, як ти поділи, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, як ти поділи, поміж тими, хто прагне. Хліб
останутся. Раздай тым, кто не верить у свое прагнение. Раздай тым, кто не верить у свое прагнение. Хлеб найдешевший огорни своим молчанием, скрывяни в белой густы, замяри тигру. Ой, чамяни ты любишь не за то, что я добрый, али тому, что твое я дитя, дитя твое я ойча. Ой, чамяни ты любишь не за то, что я добрый, али тому, что твое я дитя, дитя твое я ойча. Ой, чамяни ты любишь не за то, что я добрый, али тому, что твое я дитя, дитя твое я ойча. Молимся. Небесный Отче, Ты насытил нас хлебом, який дає життя вечное. Ученикам мы с радостью были послухмяные Христу Володару свету, и вечно жили зиму небесным володарстве, яки живи и володарить на веки вечные. Святый Архангеле Михаиле, А ты, князю войска небесного, Отцею Божию, сви пекла сатану, и ищи для нас душа установи. Сёння ж гэты тыдзень, што ідзе перад намі, гэта апошні тыдзень звычайнага перыяду, наступная нядзеля, першая нядзеля Адвента. Адвент – гэта час чакання нараджэння збаўцы нашага Езуса Хрыста. Мы дзякуем Богу, што Бог дае нам такія вялікія ласкі, што мы можам жыць у гэты час. Мы дзякуем Богу за ўсё і просім міласэрнага Бога благословить наше жыццё, благословить жыццё зямлі, спаслаць Духа Святога на тых людзей, ад каго, як я заўсёды малюся, залежыць спыненне войнаў. 30 лістапада, субота, свята святого Андрэя Апостола. Святая імша ў Стоўцах у нас будзе ў панядзелак у 9 раніцы, заўтра аўторак, серада, чацвер, пятніца, у 18, субота, 9 і 19, у нядзелю, як заўсёды. У раскладзе магчымыя змяненні, але змяненні такія, што можа дадацца імша калі-нікалі раніцай, бо залежыць таксама, калі будзе інтэнцыя. Паважаныя заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі ці бяжмавання праходзяць кожную суботу ў 18:00 у касцёле.
Ёсць таксама трансляцыя на Ютубе. Просьба да ўсіх, хто хоча прыступіць да сакраменту канфірмацыі, запісацца ў ларку і падаць пэўныя звесткі пра сябе. Таксама, паважаныя, у ларку у нас асталося, мы 30 узялі толькі тых катэхізісаў да бежмавання, але ўжо 2 штука засталося ў ларку. Мы яшчэ, я буду ў Мінску, то яшчэ возьму гэтых катэхізісаў. Паважаныя, будзе таксама, як мы, як ведаеце, так будзе у нас і пэўная такая размова з кожным, не экзамен можа, але так размова, каб паглядзець, чи што ведае чалавек, не ведае, хоць бы і рэчы найпрасцейшыя, такія, кажуць, з катэхізма гэтага. Пагэтаму я бы папрасіў па меры магчымасці чытаць. Але таксама вельмі прашу, калі хто удзельнічае ў занятках катэхезы, ці хто удзельнічае па Ютубе, удзельнічаць у гэтых занятках, пастарацца, каб тоже праслухаць хаця бы гэты курс вось катэхезы, каб нешта засталося з нашай веры у нашым сэрцы, а не так проста яшчэ нейкую такую, не то што ілжывы учынак зрабіць перад Богам. Не можна так, але пастарайцеся, па крайняй меры, трошачкі нешта ведаць пра гэтыя справы. Заахвочваю ўсіх, бо бежмаванне гэта таксама вельмі важнае. Мы просім Духа Святого, каб Дух Святы вёў нас праз Хрыста і ў Христе да нябеснага Айца. Вось, і мы сакрамент бежмавання — это сакрамент Духа Святого, які дапамагае нам і можна вызнаваць нашу веру, але і таксама добра вызнаваць нашу веру беспамылкова. Вось, гэтаму я вас вельмі прашу, каб задбаць пра, каб мы маглі набыць. Маліцеся, старацца маліцца таксама малітвы да Духа Святога, каб мы лепей, глыбей зразумелі, што тычыцца вось гэтага сакрамента, дары Духа Святога. 3 снежня ёсць Сусветны дзень інвалідаў. Калі мы не толькі ў гэты дзень ушаноўваем тых людзей, якія маюць пэўную інваліднасць, нейкія недамаганні, мы іх павінны шанаваць кожны дзень. Людзі, якія лічаць сябе здаровымі, не інвалідамі, бо гэта таксама, хаця сёння здаровых людзей ўсё менш і менш, поэтому будем шанавацца узаемна, як кажуць. І гэты дзень, каб мы глянулі троху навокал сябе, на другіх людзей па-іншаму. 5 снежня у нас у парафіі, гэта будзе нядзеля, а 11 гадзіне адбудзецца таксама святая імша, дзе мы арганізоўваем удзел людзей з абмежаванымі магчымасцямі, іх запрашаем да нашай парафіі пабыць з намі у гэты дзень, падзяліцца нашай радасцю. Таксама у гэты дзень, не ў гэты дзень, у парафіі нашай на працягу адвента асаблівым чынам аб'яўляецца акцыя «Дары дабро і міласэрнасць», якая патрабуе ўдзелу і дапамогі парафіян. Валанцёры прапануюць падрыхтаваць падарункі дзецям-інвалідам, якія наведваюць карэкцыйны цэнтр для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. Запрашаем да ўдзелу ўсіх у гэтай акцыі. Я хочу падзякаваць таксама за вашыя ахвяраванні на працы, якія вядзем і пры касцёле, які вядзецца ў месцы адбудавання капліцы святога Дамініка пры старым касцёле. Я вельмі удзячны за тое, што прыходзіце на дапамогу. Я думаю, можа, мы за некалькі дзён так яшчэ асталося так папрацаваць, каб мы маглі заліць тыя так званыя пліты перакрыцця над большай часткай таго, што мы выкапалі. І на гэтым, як бы, троху працы там спыняюцца, такія значныя працы, і так уже, як кажуць, не будзе такога, можам сказаць, што быстрэй, бо нам трэба некаторыя працы зрабіць да таго, каб як будуць і маразы, і пэўныя ападкі дажджа чи снега, каб гэта ўсё закрыць, каб мы маглі так захаваць тое, што адкапалі,
каб далей потом калісьці, калі здаробім праект гэтага будынку, які собираемся збудаваць, мы маглі распачынаць, як кажуць, усім кажуць, як патрэбна. Поэтому я шчыра дзякую за ваши ахвяраванні, я вельмі дзякую. Я свайго боку таксама шукаю ахвярадаўцаў, прашу людзей, каб яны дапамагалі нашай парафіі. І вось у гэтыя месяцы, даволі такая значная сума, як кажуць, нам дапамаглі і купіць, як кажуць, усе гранітныя пліты, якія мы павінны палажыць на сходы, на нашыя. Мы купілі іх, напэўна, палажыць не ўспеем, але я папрасіў, чтобы прывязлі, каб потом ізноў, знаеце, то там не дадзелі, то камусьці случайна аддалі. Хай прывязуць, хай яны тут ляжаць, гэта даволі крупная сума. Это дзесьці каля 8, даже больше 8 тысяч долларов вышло толькі за матэрыял, а потом яшчэ даволі так шмат трэба плаціць за то, што каб пакласць іх это ўсё. Вось, мы таксама дапамаглі мне купіць гранітную плітку у касцёлу Свержань, дзе вот прыступкі алтара, дзе прыступкі бакавых алтароў, мы там тоже положим плітку, але там мы не толькі купім, але і положым, там зробім, бо у касцёле там трошачкі ёсць клопаты пэўныя з атапленнем, але мы зараз яго паправім атапленнем, каб яно было добра працавала, і там, каб мы маглі там пэўныя справы рабіць. Таксама ў касцёле у Новым Свержні трэба зрабіць кое-што, і будзем далей, як закончым гэтыя наружныя працы, там перакінемся туды на касцёл у Новы Свержань. Вось, я вельмі ўдзячны за ўсю вашу дапамогу, няхай пан Бог благаслаўляе. Што тычыць нашага вось гэтага вітража, я так шмат не гаварыў, але вітражыста працуе, марудне, медленна, кажуць, але працуе. Я ім таксама стараюся выплачваць пэўныя грошавыя сродкі, каб адразу не плаціць там шмат. Засталося немного, але ўжо, я говорю, як павесіць вітраж, тады толькі заплачу до конца уже. Так, до войны абяцаю, што да Божага нараджэння гэты вітраж будзе вісець. Вот, поэтому я вельмі удзячны гэтаму. Калі хто стараецца ахвяраваць нейкія сродкі, я вам удзячны. Таксама там пэўныя працы заўсёды вядуцца каля касцёла, штосьці робім, упрыгожваем, робім добра, канкрэтна, каб яно было зроблена, і кажуць, не так быстро атрымоўваецца, таму што вы самі разумееце, усё вельмі і вельмі дарагое. Вось, поэтому дзякуем Богу за ўсё. Я дзякую Богу так, што у нас есть святар, які дапамагае тут у нас пры касцёле, асабліва ў нядзелю, калі мы можам не толькі добра правесці набажэнства стараліся добра, але і паспавядаць усіх, але і таксама, каб наша парафія сапраўды функцыяніравала добра, гэта вялікая радасць і для нас, і для ўсіх, і на хвалу Божу гэта ўсё робіцца. Усё на хвалу Божую. Вось гэта асноўныя аб'явы, якія я б хацеў сказаць. Сёння адразу мы прачытаем акт прысвячэння людскога роду Найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса. За гэта сёння можна атрымаць адпуст. Молімся ў інтэнцыі святога Айца. Няхай Пан Бог нас благаслаўляе. Устаньце, калі ласка, альбо устаньце на калені. Читаем акт. «О Езу, наймилейший откупитель роду людского, глянь на тых, хто покорно схиляется до подножжа Твоего алтара. Мы Твоя уласность и Табі. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму сэрцу Твоему, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Твоімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы. І прытулі ўсіх да святого сэрца свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступілі ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. А дары касцёл Твой бяспечнай свабодай, дай усім народам супакой і згоду.
Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амен. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог усемогутный, и Отец, и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Поминяне наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш родных на миражи. Поминяне наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш родных на миражи. Поминяне наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш родных на миражи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях, вибраний слугою Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширалися род братов і сестер, познане ім'я Твоего святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святий сакрамент, одари лаской, хвали, алтара слугу Твоего, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Аминь. Коли б не светили ни солнце, ни месяц на землю, светили б зорки Твои и осветляли душу. Коли б не светили ни солнце, ни месяц на землю, светили б зорки Твои и осветляли душу. Тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария, Мария. Мама небесел і мама землі, як прихожа учить, ми будем пісні співать, з молитвою руші дарить. Мама небесел і мама землі, як прихожа учить, ми будем пісні співать,